Вітаю вас у эфіры. Пачаліся лёсавызначальныя рэчы для Беларусі. Я зараз пра першы этап прамых перамоваў паміж Пуціным і Трампам, да якіх потым маюць далучыцца Зеленскі, еўрапейскія лідары, магчыма, там прэм'ер-міністр Брытаніі. Але самае важнае для нас, для беларусаў, што адно з ключавых пытанняў гэтых перамоваў, хоць інфармацыі няма пра гэта ў медыях, але гэта Беларусь, гэта беларуская карта, і гэта бачна па ўсім. І ўжо праявілася. Мне напішуць у каментарах, напэўна, дружа, ты звар'яцеў. Там нават беларусаў не прадстаўлена. Гэта як паглядзець. У апошні момант да перамоваў далучыўся Алекс Грынкевіч, камандуючы амерыканскіх войскаў у Еўропе, чалавек беларускага паходжання, дзед і бабка з Беларусі па-беларуску размаўлялі. Але самае важнае гэта тое, што Трамп, калі ляцеў на Аляску, са свайго летака патэлефанаваў Лукашэнку і потым пакінуў пост у сваіх афіцыйных медыях. Я працытую. У мяне была цудоўная размова з высокапаважаным прэзідэнтам Беларусі Александром Лукашэнкам. Так, это праўда. Аддзячыў Трамп за выпуск 16 вязняў, якія ж выйшлі, безумоўна, дзякуючы Трампу. Мы абмяркоўваем вызваленне дадатковых 1300 вязняў. Наша размова была добрай. Мы абмяркоўвалі шмат тэмаў, у тым ліку візіт Пуціна на Аляску. Я гляджу наперад датычна сустрэчы з Александром Лукашэнкам у будучым. А лукашэнкаўская прапаганда напісала пра тое, што запрасіў Лукашэнка Трампа разам з сям'ёю Беларусь і быў дадзены пазітыўны адказ. Вось такі паварот. Цяжка паверыць у тое, што адбываецца. Хоць для мяне гэта не дзіва і мяне зусім гэта не здзіўляе. Я не здзіўлюся, калі праз некалькі дзён, праз тыдзень, праз некалькі тыдняў у Беларусі адбудзецца масавы выпуск палітвязняў, будзе пэўны пералом сітуацыі, і это зручны момант для Лукашэнкі, каб рабіць рознага кшталту кульбіты. Таму што вось гэта беларускае пытанне надзвычай важнае, яшчэ раз паўтаруся, падчас гэтых перамоваў адзін з асноўных козыраў і для Трампа, і для Пуціна. Беларусь абмяркоўваюць на гэтых перамовах. Чаму і што абмяркоўваюць, я патлумачу ў гэтым відэа. Што тычыцца перамоваў Пуціна і Трампа, нейкіх суперсенсацый няма. Я зараз пра фінальнае камюніке, якое вы зараз можаце ва ўсіх інфармацыйных агенцтвах пабачыць, на ўсіх YouTube-каналах. Нічога цікавага, самае цікавае Беларусь. Пуцін расказваў пра добрасуседства з ЗША, там агульная гісторыя з Аляскай, праваслаўныя цэрквы у Алясцы, разам грамілі ворагаў, взаемныя выгады, трэба пераходзіць з канфрантацыі да дыялогу, Украіна брацкая, агульныя карані, але ж першапрычыны вайны фундаментальна пагражаюць там нашай нацыянальнай бяспецы. У такім духу нічога новага няма, але гэтая сустрэча апорная кропка, што нешта будзе мяняцца. Канешне, не проста так ты туды прыехаў да Трампа. Відаць, ёсць важалі і праблемы сур'ёзныя ў Расіі, каб ты на гэтыя крокі пайшоў. Трамп выступіў таксама такі ж дыпламатычны выступ, што па большасці пытанняў пагадзіліся. Званіў НАТО, званіў Зеленскаму. Былі, канешне, пытанні вельмі цяжкія, цяжка было ў пэўных момантах, але вялікія магчымасці ў будучым датычна бізнеса. Калі гэта ўсё скончыцца, сказаў Трамп, так? Спадзяюся цябе пабачыць вельмі хутка, Владзімір. Пуцін сказаў у Маскве, Трамп, паглядзім. Вось, мала што зразумела з гэтых выступаў, мала што зразумела, што адбывалася ўвогуле падчас гэтых закрытых перамоваў. Але самае важнае, што працэс пайшоў. Мэта Трампа спыненне баявых дзеянняў ва ўкраіне цалкам, вышэйшая ліга дыпламатыі, спыненне баявых дзеянняў, а потым ужо праціскаць свае наратывы, праціскаць свае мэты, калі ўжо спынены агонь. Вось гэта самае важнае. А спыненне баявых дзеянняў, там Нобелеўская прэмія, пра якую Трамп марыць, ягоная пыха, значыцца, стаць чалавекам такого сусветнага маштабу, пакінуць след у гісторыі, это все зразумела, это можна крытыкаваць, але факт у тым, што Байден не мог, нарабіў шкоды, а Трамп это асоба, якая рэальна можа паўплываць на сітуацыю і ў тым ліку нам, беларусам, на карысць. Што мне здаецца зараз і адбываецца з перамовы з Лукашэнкам.
звяртаюць яны ўвагу на Беларусі, дзейнічаюць па Беларусі. Амаль штогадзіну Трамп не выходзіў са свайго летака пасля пасадкі. Прыляцеў самалёт Пуціна, таксама вось і Пуцін там чакаў некалькі дзесяткаў хвілін. Урэшце выйшлі з гэтых летакоў сінхронна. Напэўна, вы бачылі кадры, як Трамп стаіць на чырвонай дарожцы, а Пуцін падыходзіць да яго па такой вузкай дарожцы, вось як тэстуюць п'яных кіроўцаў, так, датычна раўнавагі. Вось па такой лініі падыходзіў Пуцін. Потым, калі яны ўжо ішлі да лімузіна, над Пуціным і Трампам праляцелі знішчальнікі, здаецца, Б-52 яны называюцца, невідзімкі, так званыя, так, якія бамбілі Іран. Цікавы сімвалічны момант. Журналісты крычалі Пуціну, калі спыніце забіваць мірных жыхароў Украіны і гэтак далей. Потым была гутарка тэт-а-тэт у лімузіне Трампа. Ужо там, напэўна, Трамп націскаў на Владзіміра Пуціна, прамацваў, можна будзе дамовіцца ці нельга, ці, можа быць, это ўвогуле трэба спыняць. Потым у вузкім складзе былі перамовы ў цесным пакоі. Журналісты, якія там стаялі ля дзвярэй, перадавалі, што былі моманты, калі проста гутаркі спыняліся там на 3 хвіліны. Напэўна, Трамп ціснуў, падумай, Владзімір, ці не будзем працягваць, які твой адказ. Напружаная была сітуацыя, але агулам, не гледзячы там на афіцыйныя паведамленні, выглядае, што працэс працягваецца. І карты ў Трампа, ну раз ужо Пуцін на Аляску прыляцеў, хоць і меў свае інтарэсы, там выйсці з ізаляцыі і так далей, карты ў Трампа ёсць і карты сур'ёзныя. Я прабягуся, мы пра гэта чулі, другасныя санкцыі. Відаць, праблема для Расіі. Вот другасныя санкцыі ў дачыненні да Індыі, відаць, кепская эканамічная сітуацыя ў Расіі, што там пагроза абвалу можа быць. Удар па ценявым флоце, вядомыя гэтыя танкеры, 1200 плюс гэтых танкераў, што можна не тое, што забараніць, перашкодзіць ім пастаўляць нафту. І не будзе даходаў ад нафты ў расійскі бюджэт, і не будзе магчымасці ваяваць. Ды нават перакрыць пратокі ў Балтыйскім моры, у Басфоры. Хто ад Трамп можа такія фокусы зрабіць? Дарэчы, яшчэ больш важнае пытанне. Зброя, якую Трамп пагражаў паставіць Украіне, вось каб можна было біць па Піцеры і Маскве. Ну і, канешне, Беларусь. Паслухайце, таксама карта амерыканцаў, не проста так вот это перамовы з Лукашэнкам, не проста Лукашенка тут, ведаючы ягоныя здольнасці, не проста это вось шаптун Крымля, дзейнічае на карысць Пуціна, разумее для сябе небяспеку ад Расіі Лукашенка. Я думаю, што там ужо робяцца пэўныя дзеянні амерыканцамі па беларускім плацдарме. А якія карты ў Пуціна? Ядравая зброя. Ну, на Захадзе ўжо зразумелі, што калі далей баяцца ядравай зброі Расіі, вот гэтых пагрозаў, ну, зялёныя чалавечкі з'явяцца ў еўразвязе, калі ласка, і каля межаў ЗША, ну, так сабе карта. Не толькі ў Расіі ядравая зброя ёсць, як элемент стрымлівання, так? І ў Расіі не ўсе ад захаплення ад перспектываў ядравай перастрэлкі. Ну і, канешне, Беларусі. Тут самае важнае для нас – Таму што планы расейцаў датычна Беларусі, мы ўжо гэтыя планы разумеем, давайце больш падрабязна, самае важнае. З Расіяй, з Пуціным, з Крамлём ёсць такая праблема. Проста замарозіць сёння вайну, спыніць баявыя дзеянні вельмі рызыкоўна для Пуціна, як бы это дзіўна не гучала. Ёсць гістарычны досвед, руска-японская вайна, так званая, расійска-японская, якая скончылася, ну, так, рэвалюцыйнай рэакцыяй, паслабленнем расійскай імперыі. Першая сусветная вайна, вы памятаеце, да? Прывяла ў выніку да рэвалюцыі. Гісторыя павярнулася абсалютна іншы бок для Расіі. Афганістан, вось вам, калі ласка, так? Распад Савецкага Саюза. То бок все это разумеюць. І ў гэтай вайне Пуціну вельмі важна паказаць рэальныя вынікі. Канешне, аб'явяць у кожным разе вялікая пабеда, правядуць парад на Чырвонай плошчы. Ну, ўсё ж бачна. Не змог Пуцін дасягнуць нават мінімальных мэтаў. Мінімальнымі мэтамі можна было б лічыць, калі б хаця б, і то не факт. Вот калі б атрымалася захапіць 4 вобласці Украіны цалкам, як яны ў сваёй так званай канстытуцыі прапісалі, ну вось нейкі канкрэтны вынік для ўнутранага вот гэтага электарата пуцінскага. Но гэтага не атрымалася.
І это вялікая праблема, якая пагражае дэстабілізацыяй ФСБшна-пуцінскага рэжыму і ўвогуле развалу Расіі. Таму прыгадваем візіт Лукашэнкі на Валаам, стаянне са свечкамі, актыўнасць неверагодная Лукашэнкі. Што это за гульня, што адбываецца? Мы разумеем, што это за гульня. Першы элемент гэтай гульні гэта все-таки спроба прорваць лініі абароны, украінскія лініі абароны. І тут ледзьве не здарылася поспеху, вельмі небяспечная сітуацыя. У межах славянска-краматорскай агламерацыі, а далей там Канстанцінаўка, Пакроўск. Там узведзеная капітальная лінія абароны, узведзеная, канешне, украінцамі з 2014 года. Займаўся гэтым генерал Наеў. Капітальная лінія абароны, якія з 22 года не маглі расейцы ніяк прорваць. І там былі такія несур'ёзныя, скажем так, прасоўванні. Яны ж хацелі там хутка захапіць хаця б увесь Донбас. Дык вось вы ведаеце, што нібыта здарыўся прарыў у раёне Дабраполля, вельмі небяспечная сітуацыя, таму што за гэтымі капітальнымі лініямі абароны такіх ліній больш няма. Калі казаць па-простаму, все, выход на аператыўныя прасторы да Днепра. Вельмі небяспечная сітуацыя, аператыўны поспех для Расіі, паслабленне Украіны, свайго роду катастрофа. Ну, апошняя інфармацыя такая. Туды ж кінулі на ліквідацыю гэтага прарыву азоўцаў. Дзякуй Богу, у Расіі там не было належных сілаў, не змаглі туды перакінуць большую колькасць войскаў, узялі гэтых прарыўшчыкаў у мяшок, рассеклі, наносяць вялікія страты. Не атрымалася расейцам стварыць там нейкі плацдарм і развіць гэты поспех, дзякуй Богу. Ну, далей будуць спрабаваць. Другі элемент гэта Беларусь. Вы ведаеце пра вучэнні Захад 2025. Ужо вядомыя даты, што яны пройдуць з 12 па 16 верасня. І я не кажу пра тое, што нешта здарыцца падчас гэтых вучэнняў. Але вось што кажа украінскі эксперт Сергей Грабскі, топавы, вельмі сур'ёзны эксперт, чалавек, які ведае расейскае войска, сваё украінскае, натаўскія стандарты, узнагароджаны найвышэйшай узнагародай НАТО чалавек. Калі раней ён казаў, што ў Беларусі тут, лукашэнкаўскія войскі гэта дапаможны корпус расійскіх акупантаў, то сёння ён кажа, што за гады вайны вельмі сур'ёзная ў Беларусі праводзілася работа і датычна там узбраення, ремонту мастоў там і гэтак далей, датычна зменаў заканадаўства. Сёння цалкам існуе імавернасць, аб'яўляецца мабілізацыя, нечакана для многіх, все, межы закрываюцца, так не ўцяшэш. І до Новага года лёгка можна змабілізаваць у Беларусі 150 тысячаў чалавек, прытым многія ж, пэўныя вайсковыя спецыяльнасці маюць, это не проста людзі, якія узяліся з ніадкуль. 150 тысячаў. Дапоўніць кантынгентам у 100 тысячаў расейскім. Даруйце, калі ласка, ва ўкраіне 600 тысячаў, войска 2 мільёны, 100 тысячаў кваліфікаваных з баявым досведам бойцоў расейскага войска, это абсалютна не праблема. І вось вам ударны кулак, 250 тысячаў штыкоў. Мясныя штурмы. Ёсць такія наратывы пра тое, што беларуска-украінская мяжа так умацаваная, замініраваная, прайсці немагчыма. Мы это бачым, калі ласка, на Донбасе, мы это бачым на працягу ўсёй лініі фронта. Мясныя штурмы, нічога дзіўнага, нічога сенсацыйнага. Праз трубы запаўзаюць, на міны ідуць, на смерць ідуць, заградатрады ззаду страляюць, і нікуды ты не дзенешся. У тым ліку грыбуць на акупаваных тэрыторыях украінцаў, якія, украінцы ж здольныя да супраціву, нічога не зробіш. Адпрацаваныя схемы, все, як штрафбаты гоняць, все, у бой гоняць на смерць, і людзі ідуць. Вось такім чынам. То бок, яны паслабляюць Украіну, і, другі фронт не назавеш. Тут ужо лічыцца, што фронт, так? Але вось спроба паўторнай атакі на Кіеў. Альбо спроба атакі балтыйскіх краін для таго, каб паказаць перамогу. І яшчэ вельмі важны фактар. Калі пачнецца паступленне праз польска-украінскую мяжу рэальна сур'ёзнай зброі, якую Украіна патрабуе, это фатальная небяспека для Расіі. Яны зробяць усё магчымае, каб перашкодзіць гэтаму. А перашкодзіць можна толькі з Беларусі. Вось такія рэаліі.
І насамрэч на карысць гэтага сцэнара, на жаль, што ён рэалістычны, сведчыць вельмі шмат дэталяў. Апошняя дэталь, гэта паведаміла польская газета «Жэчпасполіта», топавае, вельмі сур'ёзнае выданне, інсайт, што палякі атрымалі афіцыйны ліст з Беларусі, я так разумею, што войска польскае ад Мінабароны, пра тое, што з-за адсутнасці дыялога паміж Польшай і Лукашэнкам, Беларусю яны кажуць, пісалі, можа здарыцца вайна, якая будзе адбывацца на тэрыторыі Польшы і на тэрыторыі Беларусі, з такім намёкам, што не мы на вас будзем нападаць, а вось безвыхадная сітуацыя, расейцы нас прымусяць, бо вы упёрліся рогам, вядзеце справы толькі з Ціханаўскай, значыцца, узяліся ў рожкі, у вас прынцыпы, што мы агрэсары, а мы вось не агрэсары, нас змусілі. І вот вы не даеце Лукашэнку прастору для манеўраў, ніякіх шансаў, і таму можа здарыцца вайна. Ну вось таму Лукашенка завязваецца з Трампам і спадзяюцца яны яшчэ, што ёсць нейкі час, можа быць кароткі, все-таки завязацца з тымі ж палякамі і пра нешта дамовіцца, каб Лукашенка меў прастору для манеўраў. І вось чаму хвалюецца Лукашенка, чаму круціцца, чаму задзейнічаў все свае магчымыя рэсурсы, досвед, хітрасці, гэтак далей, каб завязацца з Трампам, пра нешта гаварыць, каб паспрабаваць выблытацца з гэтай сітуацыі. Тут яшчэ адзін момант. Пуціну будзе неабходна для выжывання сваёй сістэмы, каб не здарылася дэстабілізацыі. Пры эканамічных праблемах, якія будуць наперадзе, паказаць нейкую перамогу. А хто самая лёгкая здабыча? Здабыча гэта Лукашенка. Яны гэта разумеюць. Не проста так вось гэтыя наратывы пра пятую калону, пра расейскую Беларусі ўж афіцыйна паведамляюць, так, што ёсць пятая калона і супраць яе дзейнічаюць. Ну, хто падтрымлівае тую пятую калону? Зразумела, што валам, не валам, зразумела, што Пуцін гэтая гульня абсалютна зразумелая. Таму Лукашенка будзе зараз прадпрымаць усё магчымае, каб выблытацца з гэтай сітуацыі, якая падаецца абсалютна безнадзейнай. Ну хто, Лукашенка вот са сваім талентам ад сатаны спрабуе з яе выблытацца, магчыма, мае шансы. Пуцін будзе кусаць локці, пабачыць, што ў 24-м годзе, калі ж ужо там запажарыла на беларуска-украінскай мяжы, Лукашенка гэты пажар патушыў, так, яшчэ ў зоне бяспекі застаўся. Вот тады быў момант, калі штосьці з ім можна было рабіць, і структуры былі падрыхтаваныя, пракрамлёўскія генералы. Ну, калі вот так званыя выбары праходзілі, хаця бы там расейцы думалі, былі сцэнары, проста не да таго было, каб дэстабілізаваць Беларусь, і гэтага не зрабілі. Цяпер давайце пра тое, што па выніку гэтых перамоваў, якія все-таки рухаюцца наперад, што стратэгічна можа здарыцца ў Беларусі. У стратэгічным сэнсе для Беларусі ёсць некалькі сцэнароў. Першы, Пуцін займаецца імітацыяй, так, вот гэтая перамова, это імітацыя, працягваюць рабіць, што рабілі. Трамп, як сусветны лідар, ідзе на эскалацыю, душыць эканамічна Расею, перадае належную зброю ўкраіне, зручны момант, украінскімі рукамі дэстабілізоўваць Расею, ударамі па Маскве. Ну, у такой сітуацыі, на жаль, расейцы могуць скарыстаць беларускі плацдарм і рэалізуецца тое, пра што быў намёк у лісце з Беларусі ў Польшу, ліст, пра які я ў гэтым відэа расказваў. Апакаліптычненькі сцэнар для нас, як выблытацца з гэтага незразумела. Другое, калі будуць рэальныя тэндэнцыі да міру, спынення агня і гэтак далей, тут маем развілашку. Калі Амерыка будзе душыць Расею эканамічна, паслабляць, дэстабілізоўваць, это хорошы варыянт. Але расейцы будуць спрабаваць паказаць нейкія перамогі, і самая лёгкая ахвяра – это Беларусь, каб там канчаткова анексаваць, узяць пад стратэгічны кантроль, вось канчатковы. Вывеўшы войскі ў 22-м годзе, як бы гэты стратэгічны кантроль быў не да канца такім, а зараз это паўторыцца, ну тут і Лукашенка зляціць, рукі развяжуцца, все яму прыпомняць, і Беларусь анексаваная, прынамсі на нейкія гады там да развалу, да сакрушальнага удару па Расеі. Калі ж будзе тэндэнцыя да міру, як бы, так, там нават замарозіцца вайна, і не будуць амерыканцы душыць Расею,
эканамічнай, нейкія сделкі, это амаль што гарантавана. Не праз паўгода, дык праз год. Не праз год, дык будуць чакаць канца кадэнцыі Трампа. І будуць все, вайсковая машына не спыніцца, і это агрэсія з тэрыторыі Беларусі, зноў апакаліптычны сцэнар ва ўсе магчымыя бакі, сёння апісаная, паганы для нас варыянт. У гэтыя дні, што многія спадзяюцца, што адбываюцца гістарычныя перамовы, як мы пабачылі, Трамп не стаў тут у дуду Пуціна дзьмуць, так, дыпламатычна выказваўся, казаў, што таф, што па ключавых пытаннях цяжка, не дамовіліся. У гэтыя дні многія ж спадзяюцца, што это гістарычныя падзеі, прыгадваюць мюнхенскую змову 1938 года. Што тады здарылася? Гітлер ужо планаваў вайну, там вынішаў яўрэяў. Все это, ў прынцыпе, бачылі. І ў Мюнхене пры ўдзеле Чэмберлена, прэм'ера Брытаніі, Даладье, прэм'ера Францыі, заключылі так званую мюнхенскую змову, аддалі, па сутнасці здалі Судэцкую вобласць Чэхаславакіі нацыстам. Меншым праз паўгода не было ні Чэхаславакіі, ні Чэхіі, все акупаванае. І меншым праз год пачалася Другая сусветная вайна ў Еўропе. Дарэчы, адразу з першых дзён бамбілі Берасце, Ліду, Гароднюю, нават Баранавіча, недалёка ад Менска. Ужо Люфтвафэ бамбіла. У верасні 1939 года сумесна нацыстска-сталінісцкі парад у Берасці. І праз кароткі час ужо вельмі сур'ёзная вайна, як называюць Вялікая Айчынная, так? Дзе там проста спапялілі Беларусь. Дык можа паўтарыцца зараз. Сёння роля Беларусі. Тады адразу ж зачапіла амаль Беларусь. А сёння роля яшчэ больш сур'ёзная Беларусі, так? І ў гэтай сітуацыі, можа не то, што апакаліпсіс паўтарыцца. Сёння ж больш сур'ёзная зброя, ёсць ядравая. Всё вельмі небяспечна. Але з улікам важнай ролі Беларусі, што все сапраўды глядзяць сёння на Беларусь, ёсць стрыманы аптымізм, што атрымаецца выблытацца нейкім чынам з гэтай сітуацыі, палітыка Трампа да гэтага прывядзе. Я яшчэ раз паўтару, шмат крытыкі датычна Трампа. Вось Байден жудасную зрабіў стратэгічную памылку ў 22 годзе. Украінцы, па сутнасці, на поўначы нанеслі паразу, адкінулі расейцаў ад Кіева, тыя уцяклі проста адтуль. Тады трэба было Расію душыць. Калі яшчэ не было этой вагнераўскай мабілізацыі, тады былі шансы. Памыліліся, наклікаюць з гэтым бяду. Павінны рабіць нейкія высновы, павінныя стратэгіі гэта разумець. Я спадзяюся, што зараз не будзе такіх памылак і будуць магчымасці для Беларусі выблытацца. І ўвогуле, ёсць імавернасць, што пасля усёй гэтай жудаснай гісторыі, калі агрэсія была з тэрыторыі Беларусі, будуць магчымасці, каб Беларусь стала першай краінай свету. Але можа быць і апакаліпсіс. Давайце сачыць за падзеямі разам.